заканчивается, хай можна другую главу розпочинати. Добрий вечір усім! Ух ти! А що тут у тебе чому? Гульня якая? Най привітання! У мене не гульня, а важная справа. Якая такая справа? Чому я нічого не ведаю? Хто по тебе гадри не зрозуміть? Я пишу книжку. Ух ти! Книжку? Так, книжку і нічого смішного. Да ти зовсім не подобний на письменника. Это чому? Ну, ой, сядеш за комп'ютером, друкуєш некі слови, так усі роблять. Усе, не усе, а я оповіди складаю. Письменник повинен виглядати інакше. Ну, покажи, коли ти усе ведаєш. І покажу. Ось, гляди, як повинен виглядати саправдний письменник. І гэтым пяром ти много напишеш? Не вельми зручно, я думаю. Але усе знакамітые казачники менавіта таким пяром написали свои лепшие казки. Ну, выглядай прыгожа, але долго ж им писать. А калі што-небудзь перапісаць прыйдзецца, трэба закрэсліваць. Калі не хочаш закрэсліваць, неабходна спачатку добра падумаць, а потым ужо запісваць. А у комп'ютері все просто. Написав, потім дописав, что-нибудь місцями поміняв і одразу надрукував. Справжні письменники так не роблять. Яны все до дробязів обдумують, а потім за працю беруться. Ось ти, Тьомочка, придумав, який у тебе буде головний герой. Придумав, і он буде вельми нагадувати моєго лепшого щавра. А я так само берусь за написание великой книги. И головный герой у меня будет подобный во, на мяне. Тому что про себе писать простей простого. Тоба, почекай, ты будешь писать про себе? А я ж так само пишу книжку про тебе. Где ж ты чаму? Тому что мой лепший щабр – это ты. Здорово! Отрываются две однольковые книжки. Только ты будешь ее друковать, а я пером писать. Почему две однольковые? Ну, потому что все истории будут про меня. Хиба можно их по-разному написать? Топа, я уже ничего не разумею. Кто из нас письменник? И чему мы две однольковые книжки собираемся написать? Добрый вечер, деточки, мои любые кветочки. Дядуля, добродей, привитание. Привитание. Вось вы много книжек читали, и с письменниками знакомые. Да поможите нам. Ну, чим змогу, да помогу. А что старилось? Вы все книжки перечитали и новые? Жадаете погортать? Коли ласка, мои дороженьки, трымайте. У дядули добродея завсёды знойдзецца шмат цікавага для вас. Вось, абры, письменники подарили. Читайте с задовольнением. Дякую вам, дядулечка, только нам гэтые книжки непотребные. Ой, як гэта книжки могуць быць непатрэбнымі? Книжка нават лепшым сябрам можа стаць. Яна і развесяліць, і навучыць, і суцешыць. Дык гэта мы ўсё ведаем. А ну? Але мы з Тёмам самі вырашылі книжки пісаць. Ой, якія вы малайцы! Лічу, што ў вас атрымаецца вельмі цікавыя гісторыі. А ў нас два пісьменнікі. А вось галоўны герой адзін і той жа будзе. Адзін. Ух ты! Нейкая, пэўна, знакамітая асоба? О, яшчэ якая! Ага. Галоўным героем буду я. І гэта цудоўны выбар. Пра цябе, Топачка, столькі гісторый можна напісаць. Таму 10 атрымаецца. 10 гэта мала. Лепш адразу 100. А чытачы не супраць чытаць шмат гісторый пра нашага вясёлага мядзведзіка Топу з Калыханкі? Ну, і вядома пра
про его сябру разумку. И я думаю, и для дядули Добродея место знойдется у ваших книжках. Вядома знойдется. Только то поговорочка, или мы вдвух пишем про одного героя, то и наши оповеды отрываются однольков. Вядома? Я тупо такий, як ёсць. Адзіны і непаўторны. І гісторыі, што са мной здарыліся, таксама вельмі непаўторныя. Яно так і не так. Вось, глядзіце! О! Ой! Два топы! Партрэты два, і яны розныя. Але на іх наш топачка адзіны і непаўторны. Ой, праўда, так і ёсць. Гэта вы хочаце сказаць, што апавяданні, у якіх апісана адна і та ж гісторыя, могуць быць рознымі? Вядома. Вось памятайце, калі наш топа гуляў у футбол і забіў гол. Ой, я памятаю, як я разагнаўся, прыцэліўся і забіў гол. Усе так радаваліся. А я з гэтай гісторыі памятаю толькі, як я гэты гол прапусціў. Вось бачыце, адна і тая ж гісторыя, але ад кожнага з вас яна гучыць па-іншым. Што ж гэта атрымліваецца? Чым больш аўтараў, тым больш цікавых гісторый можа атрымацца. Ну, а як жа, калі дазволіце, і я якія-небудзь гісторыі для вашых кніжак напішу. А потым і малюнкі зробім, кожны да сваёй кніжкі. Ага. Дзядулечка, так? А вы пяром будзеце пісаць ці ў камп'ютары? У кніжку Цёмы паспрабую на камп'ютары. Я ж сучасны дзядулька і імкнуся да ўсяго новага. А ў маю кніжку? А ў тваю, топачка, вядома, пяром, каб усё выглядала ў адным стылі. А давайце зараз які-небудзь сучасны мульчик паглядзім. Ну, з гэтым нам дапаможа мой куфэрак. Куфэрак шароўны, калі ласка, перанясі нас у казку. Ну, вось, мае паважаныя пісьменнікі, час ужо позні, трэба ўсім адпачываць, таму адкладваем усе камп'ютары, пер'і і адпраўляемся чысціць зубкі і мыць тварыкі. А нашы кніжкі? Заўтра працягнем працу. Добра, наш даражэнькі, вочкі закрываюцца, сны казкі пачынаюцца. Теплый день отплывая за облаки, синий тень, сонный тень отползает куда далеки, с белой зайки все в ряды, смолкли птушек радостные, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вальшанят и закрывай. Баю-бай.